28 май. Апошні дзень змагання. Гарматаў хор, што нас разбіў, грымеў бесперастанна. Ды дзесьці там у далечыні пад гуд цяжкіх гармат крывёю чырвоніўся сцяг між збітых барыкад. Хістаўся я і ледзь ішоў. Цягнуўся ў месца тое. І цяжка, цяжка я хрыпеў, падбіты барацьбою. Быў чорны ўвесь я ад агню, з туманнай галавой. Сябры загінулі мае, ніхто не быў са мной. А я па вуліцы ішоў, спакойнай і пустыннай. Расла на вуліцы трава, і доўгаю галінай у кветені вясны лаза спаўзала па сцяне. І сонца вострае святлом сляпіла вочы мне. Снарады мчалі ўвысь і ўдаль, між полымі зарніцаў, перасякалі небясхіл, як тыя птушкі быццам. І я між небам залатым і душною зямлёй стаяў запушчаны дол журботнай галавой. Пра вошта ж думаў і гадаў у тыя я хвіліны, сцямнелі ў памяці маёй дзён бурных успамін. Імкнуўся ў сінія нябёс адказ знайсці вачам, куды ж мне сэрца скіраваць, не ведаў я і сам. Я пальцамі, як мог, сціскаў, скрываўленай рукою, нібы збянтэжаны зусім, сваё ружжо пустое. Але закалыханы там глыбокай цішынёй, пачуў я, шолах узляцеў раптоўна над сцяной. Увысь узняўшы галаву, жанчыну як прыкмеціў, залатакосую красу, а позірк нібы свеціць, з гваздзікай у пышных валасах на той балкон гулліва ступіла, глянула на дол, а стройная на дзіва. Падпаясаны бачыў я павязку чырвонай, убор яе, пільней зірнуў, стаю, як утрапёны. Нібы маланкаю той міг аслеплены я быў. І раптам неба цішыню жаночы крык прабіў, пабег уперад я, ружжо сціскалі пальцы. Плі! Я пачуў і зразумеў, што тут версальцы. Ты сінь яе вачэй навек у памяці маёй, паяс чырвоны той, убор чырвоны той, усмешка любая, у разгар суровай буры, прываблівы запал імклівай натуры. І часта блытаю ў сваіх жыццёвых днях я пахі пораху і кветкі дзіўнай пах.